Гэтае прадпрыемства ў першую чаргу вядома вытворчасцю гематагена. Яно адзінае ў краіне, дзе выпускаюць каля 20 відаў гэтай карыснай для людзей прадукцыі. Вырабляецца беларускі гематаген з натуральных кампанентаў, у аснове якіх альбумін, ніякіх хімічных прымесяў. Але прыярытэтным накірункам з'яўляецца выпуск генерыкаў, аналагаў арыгінальных прэпаратаў. У агульным аб'ёме вытворчасці лекавыя сродкі займаюць 60%. Гэта звыш 70 найменняў таблетак, капсул, парашкоў і гранул рознай тэрапеўтычнай дзейнасці. Драгічынскі фармацэўтычны завод стаў першым у краіне, дзе асвоілі тэхналогіі і выпусцілі першую серыю камбінаванага прэпарата для лячэння віруснага гепатыта С. Айчынны генерык здольны замяніць замежныя аналагі и предоставить выбор споживцу. Замест комплекснага прыёму некалькіх препаратов одночасово выкарыстоўваць один. Наши производственные мощности, наше технологическое оборудование просто-напросто нам дало шанс его произвести и немножко опередить своих коллег. По технологии производства это также аналогичные стадии, уже устоявшиеся, которые существуют на фармотрасли. Первая серия лекаў каля 2000 упаковок. Каб поставить вытворчасць на поток, спатрэбілася каля года. Асваенне генерыкаў і імпартазамяшчэнне немагчымы без дасканалага кантролю. У лабараторыях выносяць галоўны вердыкт лекам. Высокаэффектыўны метод вадкаснай хроматографии дазваляе даследаваць адпаведнасць таблетки оригиналу. Все поступающее сырье перед допуском производства у нас исследуется. Это примеси, количественное содержание, контроль лекарственных средств ведется по всем показателям. Прадпрыемства ўваходзіць у склад холдинга Белфармпрам. Менавіта яно рэгулюе вытворчасць лекавых сродкаў. Усяго фармацэўтычная галіна краіны аб'ядноўвае 37 прадпрыемстваў. Сёння Драгішынскі экзон займае 6-ю пазіцыю ў краіне па колькасці вырабленых упаковак лекаў і БАДаў. Асноўны спажывец знаходзіцца ў Беларусі, бо акцэнт зроблены на імпартазамяшчэнне. Імпартныя пастаўкі складаюць каля 15%. Существует программа по импортозамещению в республике. Определены основные направления. 7 препаратов находятся в разработке в настоящее время. 7 препаратов – это не значит, что мы на этом остановились и будем заниматься только ими. В течение года, возможно, номенклатура добавится. У ближайшы час завод пашырыць свае магутнасці. Тут плануецца будаўніцтва сучаснага фармацэўтычнага цеха.